На бітву крывавую сына праводзіўшы з хаты, на шчасце і ўдачу пасеяла маці зярняты. Калі дачакаецца маці з тых зерняў усходу, сын прыйдзе з паходу, са славаю прыйдзе з паходу. Дарэмна ўздыхала, чакала і шчасця і долі. Упалі зярняты на камень шчарбаты у полі. Дарэмна здалёку паўнюткія вёдры цягала, той камень у спёўку вадой і слязьмі палівала. Да кроплі іх выпіў задымлены камень пякельны. 2 леты кіпелі на ім яны, як на патэльні. Ля каменя ўпала цярплівая маці ў знямозе. У роспачы скардзіцца стала знаёмай дарозе: «Пачуй мае словы, улашчы свой камень суровы, за гэта вярбою, гатовая стаць над табою. Твайго пешахода я ўзасень ад спёкі б хавала, у час непагоды ад бур і дажджоў засланяла, старымі рукамі твой дол падмятала б штодня я, улашчы свой камень, дарога моя палявая». Сказала дарога ёй: «Скардзішся, маці, дарма ты, не ўзыдуць зярняты, бо ўпалі на камень шчарбаты. Не першая ты каля камня заходзішся з жалю. Не раз на ім сеялі, але ні разу не жалі. На нашыя нівы яго закацілі чужынцы, чужыя маўклівы, даўно ён ляжыць пры гасцінцы. З-за буга яго закацілі і кінулі ў полі, каб сына свайго не даждалася маці ніколі. Не ўзыдуць зярняты, ні ўвосень на ім, ні вясною, пакуль ён не стане зямлёю, закляты табою». З дарогі ўставала, і каменю маці сказала: «Вады табе мала, і матчыных слёз табе мала. Цяпер я крывёю сваёю цябе праклінаю, ты станеш зямлёю, а каменем стану сама я». І тройчы такою кляцьбою той камень пракляла. Стаў камень зямлёю, сама ж яна каменем стала. На камні былым пры дарозе узыходзяць зярняты. Вяртаецца сын па дарозе з паходу да хаты.